А цяпер да навін спорту. Аматары гульні аўтамат-фрызбі спаборнічаюць круглы год. Адзін з 3 вялікіх стартаў, што праходзяць у абласным цэнтры, па традыцыі стаў апагеем зімовага сезону. Аб пераможцах 6-го турніру і развіцці гульні раскажа Пётр Бутрым. У гэтым годзе пакідаць непрадказальную талерку не толькі дзеля асалоды, але і на вынік прыехалі рэкордныя 19 калектываў. Зімні кубак Брэста – гэта па-ранейшым і карысна, і цікава, і па-спартыўнаму горача. Канкурэнцыя, увогуле, як і сам статус турніру, прыкметна ўзраслі. Таму без прафесійнага падыходу і работы над памылкамі тут ужо не перамагчы. Физически и технически мы все очень сильные, но мы часто очень проигрываем из-за того, что мы падаем духом. Или эмоционально что-то случается. Если мы собираемся, то есть я считаю, что мы непобедимые. То есть у нас все в эмоциях и в нашей психологии. То есть, а все остальное, я считаю, у нас на уровне. Трэба адзначыць, аналіз гульні ад гаспадароў пляцоўкі прынёс свой плён. Фенікс перамог у фінальнай сустрэчы львоўскі флэш, які ў сваю чаргу прызнаны галоўнай сенсацыяй. Гэта той выпадак, калі ўдаецца скокнуць вышэй галавы і ў прамым, і ў пераносным сэнсах. На самом деле, я думал, мы зайдем в 5. Вот, и для меня большое удивление, что мы попали в финал, и в принципе мы выбили очень много сильных команд, которых до этого мы не выигрывали даже ни разу. Знайшлося месца інтрызе і ў небывала моцным жаночым дывізіёне, дзе нават прыходзілася падлічваць пераможныя пункты. А лепшымі ў спрэчцы 7 каманд суіскальніц нечакана сталі дэбютанткі – каманда з Рыгі. Трыумфатараў прыемна ўразілі умовы для заняткаў і не толькі гэта. Тут вельмі вялікая зала і няма баскетбольных кольцаў, што вельмі зручна. Можна даваць доўгія перадачы. Для мяне стала сюрпрызам, што брэсцкая каманда не прабілася ў фінал. Наогул, усе каманды высокага ўзроўню хутка перамяшаюцца, і гэта вельмі добра. Такім чынам, брэсцкія аматары алтымату сустрэчамі ў зале замкнулі чарговы круг хатніх турніраў, у які ўваходзяць таксама старты на газоне і пляжы. Дарэчы, цяпер гэтыя 3 фрызбі стыхіі адлюстраваны і на спецыяльным лагатыпе брэсцкага клуба «Фенікс».